Добрый день! Мы знаходзімся ў музеі памяць з дзяржаўнай установы адукацыі сярэдняй школы нумар 5 горада Масты. Гісторыя школьнага музея памяць вядзе свой пачатак з 1978 года, калі быў адкрыты пакой баявой і працоўнай славы. Спачатку работа вялася па 7 накірунках. Накапліваўся матэрыял, з'яўляліся новыя формы работы, і к 1998 году узнікла неабходнасць сістэматызаваць сабраны матэрыял і выйсці на мяжы пакоя баявой і працоўнай славы. Так, у лістападзе 1998 года у дзяржаўнай установе адукацыі сярэдняй школы нумар 5 горада Масты пачаў уздзейснічаць музей памяць. Музей стаў цэнтрам выхаваўчай работы школы па фарміраванню грамадска-патрыятычных культур навучэнцаў. Там вялася пошукавая і навукова-даследчая работа з вучнямі, каардынацыйная работа па правядзенню агульнашкольных мерапрыемстваў, якія аб'ядноўвалі намаганні вучняў і настаўнікаў. У музеі часта арганізоўваліся сустрэчы з ветэранамі Вялікай Айчыннай вайны, вольнымі-інтэрнацыяналістамі, перадавікамі вытворчасці. Урокі мужнасці, якія праводзіліся ў музеі, паступова становяцца урокамі жыцця, на якіх выхоўваецца ў вучнях павага да мінулага, гонар за цяперашні час, адказнасць за будучае нашай дзяржавы. Добрай традыцыяй стала правядзенне тут урачыстага прыёму ў члены БРПА і БРСМ. Профіль нашага музея гісторыка-патрыятычны. Наш музей прадстаўляе сабой памяшканне плошчай 90 квадратных метраў і раздзелены на две залы. У першай зале знаходзяцца археалагічныя прадметы па гісторыі мастоўшчыны. Экспанаты перыяду 19-20 стагоддзяў. Але большая колькасць прадстаўленых экспанатаў адносіцца да падзей Вялікай Айчыннай вайны на мастоўшчыне. Тут жа прадстаўлены дасягненні творчага аб'яднання «Патрыёт» па ваенна-прыкладному комплексу «Абаронца Айчыны». А ў другой зале сабраны матэрыял па этнаграфіі мастоўшчыны. Мы знаходзімся на месцы брацкай магілы савецкіх воінаў і партызан, якія загінулі ў ліпені 1944 года пры вызваленні мастоў ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Сярод пахаваных героў Савецкага Саюза Васіль Пятровіч Жукаў. Ён здзейсніў подзвіг пры адбіцці контратак фашыстаў 12 ліпеня населенага пункта Масты Левыя. А было гэта так. Раніцай 12 ліпеня праз густой туман Жукаў убачыў, што на яго кулямёт, які знаходзіўся на невялікім узгорку наперадзе абароны стралковай роты, рухаецца ланцуг шара-зялёных фігур фашыстаў. Васіль уладкаваўся як мага зручней, праверыў ход ленты з патронамі і стаў чакаць. Гітлераўцы ўжо блізка. Яны пачалі моцны, але хаатычны агонь з вінтовак і аўтаматаў. Васіль спакойна прыцэліўся і адкрыў па немцах агонь кароткімі і дакладнымі чэргамі. У гэты час рота, якая размяшчалася па-за кулямётаў Жукава, таксама адкрыла дружны залповы агонь па ворагу. Гітлераўцы дрогнулі, а затым пабеглі назад. Хутка, пасля кароткага агнявога налёту артылерыі, у мінамётаў яны зноў пашлі ў атаку.
Але і на гэты раз, не вытрымаўшы моцнага націску ў адказ, вымушаны былі адысці на заходныя пазіцыі. Праз гадзіну была спынена і трэцяя контратака праціўніка. За гэты час Васіль Жукаў знішчыў да 40 гітлераўцаў. Наступная контратака фашыстаў была больш моцнай. На гэты раз наперадзе пяхоты рухаліся 2 танкі. Васіль Пятровіч вёў агонь па пяхоце праціўніка. Яшчэ каля 60 варожных салдат знайшлі сабе магілу на беларускай зямлі. Пулемётны агонь адцёк пяхоту ад танкаў. Яны вымушаны былі залегчы, а варожыя машыны настойліва рухаліся на распалажэнне стралковай роты. Аддаўшы загад працягваць агонь па пяхоце свайму другому нумару, Васіль Жукаў хутка падняўся, захапіў 2 супрацьтанкавыя гранаты і кінуўся на перарэз варожым машынам. Моцна кінуў адну гранату. Выбуховая хваля цяжка прайшлася па спіне пулямётчыка і страшэнным гулам адгукнулася ў вушах. Жукаў ледзь змог падняць галаву і ўбачыў, што танк гарыць. А другі з танкаў гэты час набліжаўся да папярэдняга краю нашай абароны. Адчуваючы, што не паспее дапаўзці да танка, Жукаў падняўся на ўвесь рост і пабег яму на перарэз. Агнём з танкавага кулямёту ён быў ранены ў грудь. Трацячы прытомнасць, апошнім намаганнем волі кінуў гранату пад танк, які набліжаўся і ўпаў. Раздаўся моцны выбух. Варожая машына прайшла яшчэ некалькі метраў, раздушыла свае гусеніцы упаўшага Васіля Жукава і спынілася. Цаной свайго жыцця ён выратаваў жыцці многіх байцоў і камандзіра роты. Указам Прэзідыума Вярхоўнага Савета СССР ад 24 сакавіка 1945 года старэйшаму сяржанту Васілю Пятровічу Жукаву, былому партызану, пасмяротна прысвоена званне Героя Савецкага Саюза. Магіла Івана Несцеравіча Тордзія. Вось што ўспаміналі яго былыя саслужыўцы. Наша падраздзяленне залягло кіламетр за 1,5 ад Зяльвянкі на правым яе беразе. Па даных разведкі, на яе левым беразе ў Польшычах знаходзіліся варожыя дальнабойныя батарэі і мінамёты. Ноч была неспакойнай, на світанні наступлення, і мы ведалі, што будзе жорсткі бой. Ранкам па сігналу ракеты пачалася артпадрыхтоўка, але не паспелі нашы артылерысты закончыць вогненны налёт, як на пазіцыі пасыпаліся варожыя снарады і міны. Агонь ворага быў настолькі моцным і інтэнсіўным, што наступленне прыйшлося адкласці. Камандзіры вырашылі выбраць больш зручны момант. Чакаць давялося цэлыя суткі. За гэты час падраздзяленні змянілі месцы дыслакацыі. Падышло некалькі кацюш. Вырашана было ўзнавіць бой наступным ранкам. Дакладна ў вызначаны час ударылі па ворагу нашы артылерысты. Затым прынеслася каманда наперад. Адным з першых падняў свой узвод у атаку Іван Тордзія. Падраздзяленне ўжо выйшло да Зяльвянкі і пачало яе фарсіраванне, як раптам асколкам міны быў смяротна паранены Іван Тордзія. Пярэдадні наступлення ў часць прыйшоў загад аб прысваенні Івану Несцеравічу Тордзія звання малодшага лейтэнанта. Ён так і не даведаўся аб гэтым. Не атрымаў адважны воін і ордэн айчыннай вайны і ступені, якім быў узнагароджаны за мужнасць і гераізм, праяўлены ў баях за вызваленне ад ворага Прынёманскага краю. Вось што гаварылася ў прадстаўленні да ўзнагароды. У перыяд наступальных баёў з 24 чэрвеня 1944 года Іван Несцеравіч Тордзія праявіў смеласць і знаходлівасць. Знішчыў да 25 фашысцкіх салдат, спыніў агонь 3 ручных кулямётаў і захапіў у плен групу нямецкіх салдат у адным з бліндажоў. У ходзе наступальнага бою загінуў смерцю храбрых. Ордэн праз шмат гадоў перадаў на вечнае захоўванне ў музей баявой славы сярэдняй школы нумар 3 горада Масты старэйшы сын героя Анзор Іванович Тордзія. 25 гадоў нічога не ведала сям'я аб тым, як загінуў і дзе пахаваны адважны воін. У 1970 годзе устаноўлена надмагілле.
майданах з ворогам змагаліся некалькі тысяч нашых землякоў. Многія з іх склалі свае головы ў барацьбе з захопнікамі. Каб ушанаваць памяць жыхароў горада, якія загінулі ў Вялікую Адчынную вайну, у 1969 годзе быў пастаўлен помнік, каля якога мы зараз знаходзімся. Тут выбіты прозвішчы і імёны тых, у гонар каго помнік быў узведзены, тых, хто цаной свайго жыцця здабываў для нас перамогу. Сярод іх Палковіч, Дзяцін, Панас і многія іншыя. І сёння, пра 70 гадоў пасля суровых выпрабаванняў, мы павінны памятаць аб нашых вызваліцелях, аб тых, хто загінуў і хто яшчэ жыве, і можа падзяліцца з намі ўспамінамі.